Вітаю вас, мої шановні сябри, на каналі Вохра Сервіс. Наш новий пацієнт, відомий усім Lenovo P780. Ён потрапіў до мяне ад замоўцы Сані, яшчэ адзін Саня. Сімптомамі не ўключаецца. Я провел папярэднія замеры, падаткнуўшы наш перахаднік, каб высветліць стан ланцугоў по USB каналу. Яны былі ўсе ў норме. Паставіў тэлефон на падзарадку, акумулятор быў высаджаны, і пасля таго, як смартфон набраў 4%, ён уключыўся і выйшаў на працоўны стол. Мне нават удалося заканекціць яго ноутбукам, падключыць да Infinity донгла і знесці паттерн лок, графічны ключ, каб была магчымасць залезці ў налады, паглядзець сістэмную інфу, а таксама увогуле крыху паюзаць яго на прадмет стабільнасці. Дык вось, у гэты момант экран у нас згас, запаліліся тры нашыя функцыянальныя кнопкі, якія маюць падсветку. І ў такім стане Lenovo P780 завіс. У дадзены момант ён у нас зноў не ўключаецца. Націскаем на кнопку Power. Шыш, 0 эмоцый. Зноў праводзім замеры па ланцугах USB. Уключаем мультыметр у рэжым тэставання дыёдаў. Будзем мераць падзенне напругі. Так, гэта ў нас што? Гэта ў нас зямля. Кантакт ёсць, ён прыпаяны. Норма. Дата плюс 486 мілівольтаў. Гэта мала, павінна быць 523 недзе мілівольтаў. Яшчэ адна дата. Тут увогуле нізкае супраціўленне. Падзенне напругі 155 мілівольтаў. І плюс 5 вольтаў, 1 вольт 35 сотых. Тут така норма. Высветлілася, што ў нас праблемы па дата-каналах, і можа так стацца, што перад намі напалову падздохшы працэсар. Робім стандартную працэдуру. Выпаиваем USB раздым і на пятаках замяраем напрамую супраціўленне, падзенне напругі. Калі паказчыкі ў нас не зменяцца, значыць будзем, напэўна, мяняць працэс. Абавязкова апрацоўваем штыркі USB раздыма сплавам розе для выпайкі фенам, каб панізіць тэмпературу. Наносім флюс. Гэта мой чарнавы флюс. Чипы я запаиваю флюсом Мартин. Тут у когось под низом
запаяна фронтальная камера, каб не было їй шкоди, адвядзем ад яе цяпло. Зараз берем фен. Зачищаем припой. Перед нами ляжить мейн з випаяним USB роздимом. Зараз будемо замирати на п'ятаках USB роздима падіння напруги. Червоний земля, чорним вимираємо. Плюс 5 вольт 1,36 норма. 546 милливольтов первая дата, 552 милливольта другая дата, и проверяем контакт земли. Контакт есть. Сопротивление у нас у норме. Зараз поспробуем запаять новый USB роздим и поспробуем включить смартфон, запомпувати його і провести тестування. Зараз будем літувати новий USB роздим. Спочатку прихопим земляные штыри кроплями припоя. Сами пины USB роздима будем залітовувати при допомозі БГА пасти Механік. Використовуємо мікроскоп і акуратно наносимо пасту на піни. Літуємо USB роздим. Таким чином, шановні мої, у даденому випадку усе обійшлося заміною USB роздима на новий. На щастя замовці, процесор у нас оцалел.
Значить так, Lenovo P780 вярнуўся, так бы мовіць, у студыю. Спачатку ён пачаў віснуць у прыкладаннях, а потым увогуле пачаў самапавольна выключацца, і ў дадзены момант мы маем той жа самы дыягназ, не ўключаецца. Ставім мультиметр у рэжым тэставання дыёдаў і давайте яшчэ раз пры новым USB раздыме памераем падзення напругі на ланцугах дата плюс, дата мінус. Чырвоны на зямлю, чорным робім вымярэнні. Один дата-канал у нас 488 мілівольтаў, а павінна быць болей за 520. Другі увогуле 104 мілівольты. Супраціўленне прасаджана. Плюс 5 вольтаў, 1 вольт 36 сотых. Нормально. Можна заўважыць, што у нас значна прасаджанае супраціўленне па піну бліжэйшым да плюс 5 вольтаў. Хутчэй за ўсё, калі USB раздым быў выламаны, 5 вольтаў у нас потрапіла на бліжэйшы дата-канал. Давайте зараз з вами разбирацца са схемай, бо калі я кажу, што зараз паглядзім, як пачувае наш працэсар, гэта я кажу, канешне, умоўна, бо паміж уваходам па датаканалу і пэўным вывадам працэсара можа быць распаяна шэраг радыёкампанентаў. Давайте з вами паглядзім на схему обвязки USB раздыма Lenovo P780. Перад гэтым прыгадаю вам адзін са сваіх папярэдніх відосаў, які называецца «Танцы з бубном вакол гадзюкі», пра рамонт Huawei CUN U29. Дык вось там сігнал дата плюс і дата мінус патраплялі на вывод працэсара праз нулявы резістар і ахоўны супрэсар. І падчас нізкага супраціўлення па дадзеных каналах USB раздыма можна было зрабіць выснову, што памёр працэсар. У выпадку Lenovo P780 не зусім усё так. Значыць, у Lenovo P780 дата плюс, дата мінус сігналы праходзяць праз супрэсары, якія выконваюць ахоўную ролю. На схеме яны памечаны як T1404 і T1405. Потым сігналы патрапляюць на вывады мікрасхемы. Гэта мікрасхема SGM7227 выконвае ролю камутатара высокахуткасных сігналаў USB 2.0. Мікрасхема пераўтварае дата плюс, дата мінус у две пары сігналаў. Першая пара USB DM, USB DP. Другая пара UTX D1, URX D1. З мікрасхемы першая пара праходзіць праз індуктыўнасці L1402 і L1401. Другая пара праходзіць праз резістары наміналам у 1 кОм R1401 і R1402.
Допустим, что 5 вольт потрапила у нас на дата минус. В USB гэта і ёсць 5 вольт. Таким чынам, наўрад ці яно потрапіць на працэсар праз резістары наміналам у 1 кОм, каб выпаліць тыя пятакі. Хутчэй за ўсё, працэсар атрымаў бы у нас шкоду менавіта па ланцугах USB-DM і USB-DP. Такім чынам мы бачым, што працэсар MT6589 мае у дадзеным выпадку даволі развіты форпост абароны. Пры пападанні высокай напругі на дата-каналы могуць выканаць сваю ахоўную функцыю супрэсары і выйсці са строю, а таксама, што больш верагодна, можа выйсці са строю мікрасхема SGM7227 камутатор. Давайте з вами паглядзім на плату ў натуры. Вось я показываю зараз стоматалагічным зонтом нашу мікрасхему SGM7227 коммутатор. І вось тутака радышкам знаходзяцца два ахоўных супрэсара. Адпаведна, мы будем іх выпаивать, и на выводах индуктивностей L1402 и L1401 замерать падзення напругі. І тады ўжо будзем рабіць пэўныя высновы. У любым выпадку камутатор і супрэсары мы будзем мяняць на донарскія. Вось, калі ласка, я показываю, што першая пара у нас выходзіць на працэсар, на пятакі AC27 и AB27. Другая пара у нас таксама выходзіць на працэсар, на пятакі Y27 и Y26. Адчыняем схему размяшчэння кампанентаў на Lenovo P780 и бачым. Вось тут у нас размяшчаецца два супрэсара и сам камутатор. І таксама адчынім схему пятакоў працэсара. Вось таким блакітным колерам у нас показана USB частка процессора. Значит, USB DP P0 и USB DM P0. Вось гэтыя вось два пятакі. Гэта першая пара сігналаў. Y2627. Вось яны. URX D1, UTX D1. Вось гэтыя выводы працэсара задзейнічаны у нашым выпадку. Што ж, далей за працу. Замена камутатора і супрэсараў нам не дапамагла.
Прасадка супрацьстаўлення па лініі працэсара засталася, таму прынята рашэнне памяняць працэсар метадам спілоўвання. Ось выразна бачны крыстал працэсара. Пілуем далей. Канчатковы варыянт яшчэ крыху падчысцім па вуглах і будзем браць у рукі паяльнік і сплаў разэ. Бачна узарваны, адтапыраны апошні слой гарэлага працэсара. За ім уласна тэксталіт мэйна. Працэсар падрыхтаваны для канчатковай працы з паяльнікам. Будзем дабіваць яго. Вось такі вынік у нас атрымаўся. Нядрэнна. Прыболім донарскі проц. Спачатку зачысцім стары. Прыпой без утрымання свінца. Яшчэ раз прыгадаю, што для падрыхтоўчых прац я выкарыстоўваю сумесь флюса Amtech NC559 і флюса TT, а саджаю чипы флюсом Martin.
Я зараз наношу по вуглах маркери БГ пастой Механік, каб у нас процесор добра зафіксаваўся у трафарэце. Гэтыя наплывы па вуглах не будуць дазваляць працэсару юзаць пад трафарэтам. Другая спроба запісаць канчатковы дубль відоса па рамонту дадзенага Lenovo P780 ад Сані Воробьёва. Саня, передаю табе са старонкі свайго канала шчырае прывітанне. Давайте з вами прыгадаем усе тыя працы, якія былі выкананы па рамонту дадзенага апарата. Апарат до нас потрапіў з дыягназам «не ўключаецца», і пасля вымярэнняў было выяўлена прасадка супраціўлення па ланцугах USB раздыма, менавіта каналах дата плюс, дата мінус, якія служаць для перадачы дадзеных, ідуць на працэсар. Стала зразумела, што, магчыма, працэсар у нас памірае, але ж мы, тым не менш, вылучалі схему і выявілі, што паміж працэсарам і USB раздымам у нас распаяны шэраг кампанентаў. Гэтыя кампаненты былі заменены на донарскія, а менавіта ахоўныя супрэсары і мікрасхема камутатор SGM7227. Ну і таксама USB раздым быў заменены на новы. Смартфон наш прашыўся, запампаваўся, але ж тэставанне не прайшоў, пачаў віснуць у прыкладаннях, пачаліся самапавольныя выключэнні перапампоўкі. Вымярэнні паказалі, што прасадка супраціўлення па дата-каналах у нас захавалася. І такім чынам было прынята рашэнне аб замене працэсара MT6589WK. Вось тут у мяне знаходзіцца донарская плата з дохлай флешкай, якая аддала сваё сэрца, свой працэсар Санінаму смартфону. У дадзены момант усе функцыі смартфона правераны, яны спраўна працуюць. Хачу нагадаць усім карыстальнікам: акуратна канекце кабель да смартфона.
бо ваша спешка, яна прыводзіць, бывае, да гибели процессора. Мы вырываем, уставляем, як не попадзя, ламаем внутренний пластиковый шип, а там ужо недалёка до момента, калі 5 вольтаў потрапіць у нас на дата-канал, які разлічаны усяго лишь на 1 вольт напругі. Вось такая апынулася гісторыя Lenovo P780. До сустрэчы на маім канале падчас наступнага рамонту. Усяго вам найлепшага. Да пабачэння.